Сегодня у нас прыгажосць, вітражы. Ну, я думаю, што вы адразу дагадаліся, што гэта Адразу за мастак. дагадаліся, усе ведаюць, гэта Марк Шагал. Марк Шагал, да. Вот як не дзіўна, ён і гэта зроблена ў 70-е гады мінулага стагоддзя. Ён уже быў сталым чалавекам, і вот столькі вітражоў ён, оказывается, нарабіў. Нават я не ведаў, ведаў некаторыя, але і ў каталіцкіх церквах і ён панарабіў. И, конечно, в синагогах в Израиле, и там оперный театр, и, ну, где он только не занимался этой справой. Витражный человек, таким шматфункциональным. Ну, мы начинаем, конечно, покуль что секрета не открываем, что это идея, что але, ну, просто скажу, что это просто прямо тычится нашей непосредственной темы минулой и вот сегодняшней так само. И тата Калошин, он мама Лошин, все перевернулось, и вот то же самое штучный интеллект, бачите, вмешивается, не дает спокойно нам жить. И он переставляет тату и маму. Тем не менее, все ж таки в этом некий сенс есть. Коли бы это менялось, праз раз было бы, конечно, цікавее. Тем не менее, ведаете, что вот зусім днями скончился наша белорусская свята, целый тыдзень доўжылася, и Беларусь отзначается такими незвычайными святами. Часам это вот той сямейной любові, да, бацькоўскай любові, так яно неяк звалося, да, спачатку ад дня маці і скончылася днём бацькі, як не дзіўна. І таму вот бачыце, мы просто ў тэму ідзем з вами. Мама Лошин, тата Калошин, таты Лошин, тата Калошин, мама Лошин. І, ну вот, текст, які я сёння вам написал, да, шолом алейхим, рабой сай, тайрун, либо фрайнд, хавертесун, хаверим, йиденесун, йиден, гоетесун, гоем. Wir seien noch da und haben on, heint will mir haben as Moes, wegen der Welt Jerusche von Schum. Und wir wollen machen a Besuch zwei mittelalterliche jüdische Städte, Magenze und Troyes. Ну, я спадзяюся, што у вас уже досвед ідышу вялікі, вы все зразумелі. Тым не менш, все ж таки коротко перакладу, што я ўсіх вас вітаю, і ўсіх сяброў і сябровак, усіх да таварышаў і таварышак, і ўсіх габрэек і габрэяў, і, канешне, гояў і гоек, да. Ну, мы яшчэ тут, мы пачынаем нашу размову. Сёння мы будзем з вами гаварыць пра спадчыну сусветную вось таго самага Шума. Шум, вы памятаеце, што такое? Гэта вот тыя прырэйнскія гарады тры. І, канешне, мы з вами сёння наведаем яшчэ два гарады. Гэта адзін нямецкі, Майнц. Яшчэ раз мы былі мінулы раз, але трошачку яшчэ мы дадамо сёння такого цікавага матэрыялу, што тычыцца непасрэдна нас. І, канешне, Труа. Я вам абяцаў сёння Труа. Добра? Пошли далей. Зедь захавекун шеп, нахесун гота михая. Сядайте, калі ласка, уладковайтеся, як вам было зручна, і атрымлівайце асалоду, і чэрпайце шчасце. І пра памылкі нашы, да, у нас сёння, ну, школьны урок, і праца над памылкамі будзе, да, невялічкая, ну, зусім невялічкая. Дзве памылачкі мне хацелася. Мне сёння надарылася нешта, мне хацелася паглядзець святы нашы, як мы адзначалі 2 тыдні таму. І от я гляну і адразу бачу памылку, і так мне соромна стала. Тут уже нема памылкі, яна выпраўлена. Але вот гіхер, шойхет, кроін, шойхет, хто не ведае, яшчэ раз скажу, гэта рэзнік, асноўная рытуальная такая прафесія, якая корміць весь габрэйскі свет, без шойхета ніяк нема, гэта рытуал галоўны, да, кашэрнасці і шойхет. Але ёсць такое, да, жидісное слово шойте. І вот я не ведаю, ці гэта штучны інтэлект паправіў, ці гэта я так неуважліва, падсвядома неяк не ведаю, нешта такое не заўважыў. Гэта тэкст, як бы ён на паштоўцы быў. На паштоўцы ён надрукаваны яшчэ 100 гадоў таму назад, такімі зусім трошка іншымі літарамі. І я як бы для таго, каб для разумення гэтага. І вот у мне атрымалася шойте, кроін. Ну, кроін гэта карона, і вы памятаеце, што як мы кажам, напрыклад, там да маці, да каханкі, ці да кагосьці яшчэ, мы кажам там мама сэрца, там мама там каханне, ці што-небудзь такія сонцам, да, звяртаемся такім чынам. То ў ідышы прынята вот кроін, карона менавіта, да. То тут резник, ну, поважный резник, як бы, да.
Ну, а що це, якое було написано там, це зовсім інше. Це такий шут, блазін, такий дурачок на самой справі. Ну, я каюся, і до всіх шойхетів світу, мені саме поважне ставлення, це, якби, нешта тут, нехта тут допомог нам. Ну, зрозуміли, да? Це якраз тичиться нашого Йом-Кіпура. Коли тую нашу капору, ахвяру, курочку, ціпевникам, режуть і віддають бідним людям. Вот гэта верш про гэта. А всі наші покути, всі наші хвороби, всі наші біди і лихо все наше зникає. Вот тут так і написано в этом верше. И другая помылка, яна не столько помылка, колькі тут не штучны інтэлект, а хутчэй за ўсё месца. Песня гэта вялікая. Мінулы раз мы з вами разбіралі Іцека Мангера, выдатнага паэта, які вельмі такі іранічны, жартаўлівы. Ён узгадаў нашага вось рабыню Тама, унука таго самага Раши, і Шлойма бен Іцхока, які вот 1000 год тому назад існаваў, жыў у гэтым шуме, про які мы с вами трошку яшчэ сёння паговорым. І менавіта ён, вот Іцек Мангер, паэт, напісаў верш і напісаў песню, ну, разам вот з Герцем Рубіным, да. Песня выдатная, вясёлая, вы яе толькі што чулі перад гэтым нашым. І вот знік на нашай, я мінулы раз вам паказваў, перакладаў яго, але чамусьці самае галоўнае, першы слупок з гэтай песні знік, нейкім цудам. Засталося два слупочки, два радочки з гэтага першага слупка. Я подумал, что это назва так. Ну, вот такие справы. Я обновил, и вот Ломер Зинген до Шейне Лид, Гайдел Дидел Дам, Виды Голдены Паве Флит, Ибн Шварце Ям, Унтрок, Талибес Бривилы, а Шейне Либес Бривилы, Фардем Рабыню там. Перекладу яшчэ раз, вам, ну, по мне перекладали, да, давайте спевать пригожую песню, Гайдел Дидел Дам, як золотая пава ляціць. Ведаеце, што залатая пава, есть цэлы шэраг песень і вершаў напісаных. Гэта такі міфалагічны вобраз, мастацкі вобраз у фальклоры, у этнаграфіі їдышнай і безмоўнай літаратуры. Да. І гэта залатая пава ляціць над Чорным морам. Вельмі актуальная тэма, да. І нясе любоўны ліст, любоўнае пісьмо, прыгожае любоўнае пісьмо, менавіта рабыню Таму. Ну, памятаеце, там гісторыя такая, што турэцкая прынцэса ці да, царица вот пасылае гэты ліст. Это все опісана. Ну, па мінулы раз, хто не чуў, можаце паслухаць, напэўна, ёсць гэты пераклад, тое, што я вам рабіў у Ютубе. Добра, мои даражэнькі, ідзем далей. І вот ён шум, бачыце, ну, просто я пачытаю пакуль што. Дарэчы, я таксама памылачка была мінулы раз. Я ведаў, але ну нешта вот бывае, што нешта так выпадае, да, з памяці, на жаль. І можа это і добра, да. Амнезія не самая кепская рэч у свеце. Вельмі часта яна вельмі дапамагае, асабліва калі цяжкія падзеі адбываюцца, і ўсё ж такі іх трэба нейкім чынам намагацца забыць. И вот Магенца написано вот синим, в самом версии з левага боку написано менавіта идышнымі літарамі. Гэта Магенца, той самы Майнц. Я казаў, што Майнц як бы не змянялася імя ў идыш. На самой справе мянялася, таму што гэта былі імёны ўсе тры гарады. І Шпайер, і Манц, і Вормс, яны былі, канешне, яшчэ, я вам казаў, што яны маюць больш, чым 2000-ную гісторыю, яны паходзяць з рымскай культуры, і до рымскай, кельцкай культуры. І яны зусім па-іншаму называліся, і вот тыя сучасныя назвы, гэта такі ўжо рэпліка ад тых ўжо сціснутае ці зменшанае слова, якое было. І вот Магенца гэта якраз бліжэй якраз да рымскага назову, і їдыш якраз ужываў гэта слово Магенца. І вот з правага боку, бачыце, гэта ёсць такая нават эмблема, гэта прынятая, гэта такі, як бы, ну, як бы норма цяпер у інтэлектуальным жыцці, не толькі габрэйскім, а агульнаеўрапейскім культурным жыцці. Гэта шум, той самы шум у нас, это абрэвіатура, гэта акронім, тры першыя літары вот гэтых трох гарадоў, і Шпайер, Вормс і Майнц. І ён, і бачыце, гэта эмблема ўжо ходзіць, яна ўжо як сімвал такі агульнаеўрапейскі зараз. Чаму? Таму што вот ніжэй вялікая табліца, напісана чисто по-немецку, Мазел Тов, чисто по-немецку. Wir sind UNESCO Welterbe. Вот это мы есть ЮНЕСКО,
Вельтэрбе. Вельтэрбе значыцца эрбе, гэта значыцца спадчына, менавіта спадчына. Памятаеце тое, што я казаў, мы чыталі пра ідыш, вот самае першае, эрбе. Эрбе на ідыш Еруши. Вот тое самае сусветнае Еруша, Велт, это весь сусвет. Чаму? Таму што менавіта ЮНЕСКО прызначае помнікі культуры, гісторыі, мастацтва і бярэ пад сваю апеку менавіта вот самыя знакамітыя, самыя славутыя, самыя як бы значныя для сусвету. Ну, напрыклад, наш Мірскі замак, ён таксама належыць, і, напэўна, і Нясвіцкі замак таксама. Яны належаць таксама сусветнай спадчыне, і яны знаходзяцца таксама пад апекай ЮНЕСКО. І вот у самым нізе напісана 2021 год, Вельтэрбе Зайт 2021. С 2021 года ЮНЕСКО приняла вот эту постанову. 3 гарады, цалкам 3 гарады, менавіта як сістэма, як вот той самый ідышны шум. Чаму ідышны, я кажу? Таму што, канешне, шум, першую чаргу, 3 гарады, вось гэтыя прырэйнскія, менавіта яны стварылі вось гэты ідыш. Хутчэй за ўсё, канешне, гэта ўсё таксама гіпотэза, таму што гэта гісторыя як мінімум 1000 год. І менавіта дзякуючы вот гэта ашкеназійская культура парадзіла ідыш. Канешне, гэта быў іўрыт і ашкеназійскі, таксама мы пра яго трошку гаворым. Мазал тол шчасця гэтай арганізацыі ЮНЕСКО і таксама гэтым помнікам. Яшчэ адны з гэтай эмблемы, якія ёсць тут. І вот якраз шум я напісаў ужо на ідышы, прыйшлося зноў жа перастаўляць таксама. Но я ўжо трошку налаўчыўся перастаўляць месцамі. Трэба пісаць в адваротны бок, словы перастаўляць в адваротным парадку, а пасля, калі ставіш іх якраз у PowerPoint, то яны мяняюцца месцамі, атрымліваецца тое, што вам патрэбна. Тут якраз вось 3 гэтыя словы все прысутнічаюць. І шум версіі, шпіран, гэта шпайр, да, Вармайзе, гэта якраз Вормс, і Магенца, да, гэта якраз Майнц. І вот сёння зноў жа некалі я на сваіх запісах знайшоў. Все ж таки я ведаў, што вот гэты рэгіён, цэлы рэгіён на Рэйне, Райн па-нямецку, і ў ідышы Райн ён будзе, да, ён зваўся Рышалаем аф Райн. Ну, памятаеце, што, напрыклад, наша Вільна, вот бліжэйшая наша горад, абласны горад ад нас знаходзіцца бліжэйшы Магілёў 200 кіламетраў, а Вільна ад нас, другая сталіца другой краіны, Літвы, знаходзіцца 180 кіламетраў бліжэй, чым Магілёў ад нас, як не дзіўна. І, канешне, Єрушалаім де Літе зваўся ён увесь час. І да гэтага часу гэта найменне існуе і жыве. Літоўскі Іерусалім. А Рэйнскі Іерусалім, гэта менавіта 3 гэтыя гарады. Это агульна прынята, это сфармулявана вельмі даўно, гістарычны назоў. І вот нават ёсць цэлыя сайты вялікія, Магенца, напрыклад, тая самая, вот напісана ніжэй чорнымі літарамі, гэта якраз з гэтага сайту. І нават вот бачыце побач той самы план, калі хто памятае, вот тая самая сінагога новая ў Майнц пабудаваная, дзіўная, якую мы з вами бачылі, такая абсалютна новая, яна пабудаваная на падставе як бы тэкста у Талмудзе, як выглядае старонка ў Талмудзе, і план быў зроблены, і на падставе слова «кдуше», вот тая святасць, сакральнасць гэтага слова. З правага боку, бачыце, яшчэ нейкая пячатка таксама, гэта належнасць гэтаму сайту. І Магенца, ўжо лацінка напісана па-ангельску, Early Center of Jewish Culture. Гэта ранні цэнтр габрэйскай культуры, то есть 1000 год, разумееце, да. І нават ёсць цэлая фундацыя, якая займаецца падтрымкай, ну, канешне, збірае грошы ў першую чаргу, другую чаргу яна ўкладае гэтыя грошы менавіта ў габрэйскую культуру, менавіта ў этнаграфію, фальклор, архітэктуру. І, канешне, іудаізм, будаўніцтва, рэстаўрацыю, рэканструкцыю ўсіх помнікаў архітэктурных і не толькі архітэктурных, і музейных, да. Foundation of Jewish Life in Mainz, Магенца. І так і завецца, Магенца, да, так і завецца Магенца, той самы.
Яшчэ раз вернемся, я вам показываў эту картинку, но это настолько істотна для мяне, як маючы мастацкую адукацыю, всё жыццё гэтым займаючыся. Мне гэта, канешне, вельмі прыемна, што яшчэ зараз вот магчыма такое рабіць, што чалавек разумее, што спачатку было слова. І да, дарэчы, мяне вот тым пакоі, то я сяджу ў дзіцячым пакоі, тут нашы дзеці раслі ў гэтым пакоі, таму ён весь такі распісаны і размаляваны, нечым да, развешаны. Вот тут просто просто над вакном напісана менавіта гэта фраза, на іўрыце напісана спачатку было слова, з якога пачынаецца Тора. То якраз з душы пачаўся гэты вот праект, і гэта вельмі істотна, важна, і вот вы бачылі на папярэднім слайдзе якраз макетик маленькі гэтай архітэктурны менавіта гэтай пабудовы. Мануэль Герц. Герц — это сэрца, і мне вельмі прыемна, што ў яго такое прозвішча хорошае, і што ён сапраўдны архітэктар, разумее, што без мастацкага вобраза не існуе мастацтва. Абавязкова вот гэтак душы, вобраз і талмуд, яны далі вот гэты штуршок, і сапраўды гэты твор атрымаўся, і ён, як бы, я думаю, што з часам ён таксама стане да Вельтербе, ён стане сусветнай спадчынай і будзе ўведзены ў ЮНЕСКО ў ахову. Майнц, трошечку зусім пра Майнц, просто паглядзець вам, гэта вот мапа Майнца, такая турыстычная звычайная мапа, з правага боку Рэйн, сіні, бачыце, голубенькі такі цячэ, так по дыагоналі. І сам горад, тут азначаны пункты. І вот спіс ідзе, 21 спіс, ён як ёсць справа ў версіі, так і вот збоку, з левага боку цэлы контэнс, да, па-ангельску ўсё напісана, Магенца напісана, дарэчы, да, і просто 21 пункт, гэта тыя самыя, все, што звязана з габрэйскай культурай. Гэта все вот ад таго часу, тысячагадовай гісторыі. Гэта сінагогі, месцы сінагог, гэта сучасныя сінагогі, гэта музеі, гэта калекцыі, гэта зборы, гэта дамы асобныя, гэта нават нейкія дамы прысвечаных людзям, пісьменнікам. І все гэта вот звязана, і, дарэчы, вот тое, што вы бачылі, той самы вітраж самым пачатку Марка Шагала, ён знаходзіцца ў каталіцкай царкве. Царква завецца святога Стэфана, ёй таксама 1000 год. Яна таксама з таго часу, яшчэ 10 стагоддзя, такі будынак захаваўся. І вот было як бы запрошаны Марк Шагал, каб ён не распісаў, а зрабіў са шкла, зрабіў гэтыя вітражы, і гэта выдатна атрымалася, і гэта сапраўды яшчэ адзін сусветны твор. І да, я думаю, што Марк Шагал заслугоўвае таго, каб быць да Вельтербе, што завецца. І, ну, больш таго, да, тут навучальныя установы таксама, ну, я ж кажу, сінагогі ўсе это, і, ну, канешне ж, могілкі, іх некалькі могілак у Майнцы, і нават захаваліся адны з самых старэйшых могілак, ім 1000 год таксама. Часткова, канешне, памятаеце, я вам чытаў той вялікі пералік тых пагромаў, якія адбываліся кожныя 30, 40, 50 гадоў у гэтым горадзе, не толькі ва ўсіх трох гэтых гарадах і ва ўсёй Германіі, і скончылася это 1938 годам. Я вам пакажу яшчэ фотаздымак адзін. І тым не менш, вот гэтыя могілкі ацалелі, але камяні з гэтых могілак выдзіралі з муроў, са сцен, як не дзіўна. Ну, не дзіўна, таму што ў нас тое ж самае сустракаецца. Вельмі шмат прыкладаў, калі дарогі масцяць гэтымі помнікамі, калі пра наш Мінск, это все абсалютна. 3 могілак у нас абрэйскіх, усе пайшлі вот на матэрыялы, на п'едэсталы, на фасады дамоў і на дарогі, безумоўна. Берасцейская гісторыя вельмі вядомая. І вот якраз самы старэйшы камень, якому 1000 гадоў, адзін з славутых рабінаў Майнца, гэты камень якраз быў вынуты са сцяны муроў, якраз якія акалялі гэты горад, таму што я вам паказваў, калі хто памятае, такая мапа была падобная на Брэсцкую крэпасць, з фордамі такімі, з вялікай як бы сістэмай менавіта абарончай, то гэты камень, напэўна, зараз знаходзіцца ў музеі. Ну, ён ёсць фотаздымкі, я ўжо яго не рабіў для вас, але каб не шмат. Вот
Што я хацеў вам паказаць, гэта трошку раней, это 35-й, здаецца, год, напісана, гэта Майнц, зноў жа Майнц, цэнтр горада, пэўне гэта пастановачнае, таму што тут як бы кожнай твары па паре, сам кепскім самым слою твары, таму што гэта, канешне, тут нейкія працоўнікі, нейкі мяснік з фартукам і самі гэтыя вось якраз то, што штурмарцы, што зваліся. Напісана в самым мерсе, Міддемштурмер геген Юда. Штурмар гэта была асноўная такая арганізацыя, якая штурмавікі яны зваліся, якія вот займаліся менавіта пагромамі, якія нішчылі вот тую крышталёвую ноч, якую учынілі у Германіі. І разам з гэтым штурмам супраць габрэя, так напісана. Трошку ніжэй сама гэта вот такая, дарэчы, нешта нагадвае, вот гэта прапагандысцкая рэч, калі памятаеце, хто вы ж люди, да, все молодейшие за меня, тем не меньше, памятаете выдатно, что всюду в советские часы были такие, в самых людных местах стояли такие великие витрины, где вывешивались самые правдивые газеты, как «Правда», «Известия» и разные иншие «Звезда». И, конечно, это пропагандистский такі ход, ну и немцы, вот, бачите, вельми так само этим користалися. Die Juden sind unser Unglück. До речі, в їдиші стало умглік, да. Ну, гэта са старой нямецкай мовы взята. І перакладаецца гэта, што габрэі наше няшчасце, нібыта так. Ну, вот такое было, и, конечно, это самый вялікі пагром, самый страшэнны, самый жахлівы. 3 сінагогі былі знішчаны, цалкам разбураны ў Майнцы, не засталося і следу, і нічога габрэйскага. Тым не менш, вот зараз, бачыце, праз нейкі час, ну, вся гісторыя такім чынам як бы развіваецца. Тым не менш, вот маем на сённяшні дзень такую гісторыю, да. Выдатны твор. Архітэктурны, да. Герца. Добра, вот одна з гравюр 100-гадовай даўнасці, і я спадзяюся, што гэта тая самая знакамітая сінагога, у якой выкладалі все славутыя, трошку далей мы з вами, я назову імёны, тых рабінаў, тых вот хахомім, і тых гаёйнім, да, тых мудрацоў, тых геніяў менавіта іўдэйскай думкі, і якраз вот гэты інтэр'ер Коль Ганс, немец, хутчэй за ўсё, аднафамільца, можа і родзіч, дарэчы, таго самого Коля, які быў, да, канцлерам Германії нейкі час. Тая самая, вот як адбывалася навучанне менавіта, гэта і адначасова і сінагога, адначасова і якраз вот дом для навучання, вывучэння Торы і Талмуда. І давайте яшчэ раз, я выбачаюся, што гэта шмат інфармацыі, конечно, запомніць гэтыя імёны всіх гэтых людзей немагчыма, тым не менш, я вам казаў, што гэта настолькі блізка, настолькі побач, настолькі не улічваючы гэта 1000 гадоў. Мне падаецца, што яны вот выйдзе на вуліцу і іх сустрэнеш гэтых людзей. І габрэйская абшчына ў Майнцы адна з найстарэйшых Еўропе, яна бярэ свой пачатак 10 стагоддзя. Для мяне гэта яшчэ істотна, я ўжо казаў, тое, што гэта ашкеназійская культура, тое, што гэта менавіта радзіма идышу. Таму столькі надаю увагі ёй менавіта. І вот тыя першыя імёны, якія дайшлі да нас, тых самых славутых гаонаў. Гэта Рабі Шымон Авун Га-Гадоль. Га-Гадоль, памятаеце, гэта вот той гонар, гэта вялікі чалавек, значыць, гэта самы аўтарытэтны чалавек. Гэта ўсё найменні, як бы псевданімы, да. Больш таго, ён прадзед Раши. Я, дарэчы, таксама памылка, я казаў мінулы раз, што ён дзед, на самой справе ён прадзед. Менавіта па маці ягонай, да. І бачыце, яны ездзілі з Францыі і Германіі. Я вам казаў, што таксама дастаткова вялікая адлегласць, напрыклад, ад Труа да Майнца, там 300, 400, 500 кіламетраў, такія адлегласці. Тым не менш, вот яны неяк ці ракой, можа быць, яны плавалі, не ведаю, таму што, ну, хаця сена в адзін бок плыве на поўдзень, а Рэйн якраз на поўнач плыве, да. Далей, Гершом бен Егуда Меор Гагола, святло выгнання. Памятаеце, што якраз вот тая сінагога, дала в Майнцы ў 2000 год, гэта прыблізна пачатак уже новага тысячагоддзя, яна пабудавана.
І менавіта святло выгнання, гэта зноў жа псевданім Меор Гагола, то это менавіта якраз вот яму прысвечана гэта яго імя носіць гэта сінагога. Да? Далей Якаў бен Якар спачатку вучыўся ў Гершома бен Егуды, ну, это все імёны, гэта все тыя жывыя рабіны, якія вот стварылі эту школу. Гэта все нашчадкі, ну не нашчадкі, а папярэднікі, якраз папярэднікі таго нашага знакамітага Раши, пра якога мы мінулы раз з вами больш за ўсё гаварылі. Да? Вучыўся ў Гершома бен Егуды ў Майнцы, пасля працаваў сам настаўнікам Эліезерам бен Ісхакам Гагадолам разам у Вормсе, то есть Вормсе, а менавіта в Вормсе, калі вы памятаеце, вучыўся якраз наш Раши. І вот ён больш таго ён пераехаў у Вормс і узначаліў там ешыву. І гэта все, бачыце, 1060 год. Ну, цяжка сабе ўявіць, які гэта год для нашага. Да. Сярод яго вучняў быў якраз менавіта Раши з Труа, альбо Шлойме бен Іцхак, яго сапраўдна Ісаак ці Іцхак, калі казаць на ідышы. І той самы знакаміты каментатараў Торы і Талмуды. Чаму яны такія блізкія, такія родныя для нас? Таму што менавіта зараз, сёння, кожны габрэй, які пачынае вучыць Тору, пачынае вучыць Талмуд, нейкія веды іудаізму, ён сутыкаецца з гэтымі імёнамі. На кожнай старонцы яны прысутнічаюць, на кожнай старонцы, і ў Торы, і ў Талмудзе, як не дзіўна. І менавіта дзякуючы іхнай працы Магенца, тая самая Магенца, габрэйская назва Майнца стала синонімам габрэйскай адукацыі і акадэмічнага жыцця. І сённяшні, яна перайшла ў сённяшні дзень, што мы маем менавіта вот як сусветную Майенца, як сусветная спадчына, як Welterbe, кажучы па-нямецку, таму што менавіта ў Германіі знаходзяцца 3 гэтыя гарады. І я вам абяцаў мінулы раз, што будуць нейкія легенды. Ёсць 2 легенды, адна будзе зараз, другая ў канцы, я распавяду вам. Тое, што звязана менавіта вот з нашым Раши, Шымонам бен Іцхакам, што гэта якраз той самы Шымон Гагадоль, ягоны прадзед. Ёсць такая гісторыя, яна нават напісана ў нейкіх талмудычных кнігах, Сарэя Мея яна завецца. Эта кніга. Што гэта значыць? Тое, што нібыта вот ягонага сына, 4-гадовага сына Эльханана, выкралі хрысціяне. Ну, што нібыта ён быў у сінагозе ў гэты час, а нейкая служанка была ў яго доме, хрысціянка, яна, вот эта хлопчыка, яна настолькі была ўражана ягоным, як бы, ведамі, ягоным розумам, у 4 гады. Яна яго скарала і увезла з другі горад, ён трапіў у манастыр, вучыўся каталіцкай веры, стаў каталіком, і больш, але яго ў памяці заставалася ўвесь час, што ён габрэй, тому што 4 гады ўсё ж такі разумее хлопец шмат чаго. І што атрымалася, што ён аж дайшоў вот гэтай каталіцкай службе, ён дайшоў до самых вершынь. Ён нібыта стаў папам рымскім. І, канешне ж, ён все сваё гэта служэнне прысвячаў менавіта абароны габрэяў, таму што гэта сярэднявечча, гэта цяжкія часы, пагромы бясконцыя нейкія выгнанні. І вот такое якраз у тым самым Майнцы ладзілася быць такі пагром, адзін з пагромаў. Калі ён даведаўся, ён паўстаў супраць гэтага і як бы, ну, не даў гэтаму адбыцца. І была пасланая дэлегацыя уже з Майнца менавіта ў Рым да гэтага папы. І што ж атрымалася? Якраз гэты рэб Шымон, вот той самы Гагадоль, ён якраз быў адзін з пэўна кіраўніком гэтай дэлегацыі, там быў самы аўтарытэтны чалавек, быў самы славуты, самы знаны. І як не дзіўна, то бацька, конечно, не мог пазнаць гэтага свайго у гэтым папе рымскім, прабачце, загаворваюся, не пазнаць таго самага дзіцёнка 4-гадовага, таму што это быў сталы чалавек уже, але наадварот, менавіта гэты дзіцёнак нібыта пазнаў яго. Што ён прыдумаў? Ён прыдумаў не проста сказаць, што я твой бацька, што ты мой бацька, а я твой сын. А ён прапанаваў сыграць у шахматы. Шахматы, дарэчы, у той час уже гулялі, сапраўды. І як аказалася, што ў дзяцінстве ён вучыў яго, бацька ў сэнсе вучыў сына шахматам, і ў іх была нейкі свой ход.
Ну, там ведаеце шмат, хто гуляе ў шахматы, ведаеце, што там всякіх эндшпілей усяго існуе розных варыянтаў. І толькі яны ўдвох ведалі аб гэтым. І калі вот менавіта ён якраз сын ягоны сыграў тым самым ходам ці камбінацыя тых хадоў, бацька якраз пазнаў, што гэта ягоны сын, што, канешне, гэта ўсё скончылася абдымкамі і ўсё гэта, но безумоўна, гісторыя гэта нагадвае, і гэта гісторыя, гэта, канешне, міфалагічная гісторыя, гэта легенда. Тым не менш, вот падставы ўсё ж такі існуюць. Вы, канешне ж, ведаеце, памятаеце той гісторыі пра Іосіфа, сына Якова, калі ён быў выгнаны, праданы, не выгнаны, праданы нават сваімі братамі, трапіў у Егіпет, але заняў вельмі высокую пасаду, такім чынам выратаваў егіпцян і выратаваў таксама ад голода якраз всю сваю сям'ю, ратаваў. І браты не пазналі яго, калі ўбачылі. Такая ж самая гісторыя. Тым не менш, ёсць все ж такі прататыпы гэтай, ёсць два папы, якія так ці інакш даюць нейкую надзею менавіта габрэям, што ўсё ж такі не так все было кепска. І нават была прынята була, якая папская була, якая як бы забараняла вот той самы знакаміты крывавы навет, калі нібыта якраз габрэі ўжываюць чалавечую дзіцячую кроў у пейсах. Это сапраўды навет, гэта нагавор, гэта хлусня. Якраз яшчэ ў сярэднявеччу адзін з папаў таксама прыняў такую булу, якая забараняла абвінавачваць у гэтым габрэяў. І вот адзін з іх, гэта якраз Анаклет другі, ён з рымскай сям'і, П'ер Леоні, італьянец сапраўдны, але вот ёсць верагоднасць таго, што ягоны прапрадзед яшчэ больше якраз старэйшы, чым паміж габрэямі, вот тымі названымі, сувязь. Тым не менш, ён быў борух, і вот, хутчэй за ўсё, ён прыняў хрысціянстве імя Бенедыкт. Ну, вы ж ведаеце, таксама былі ж вельмі шмат прымусовых хростаў. Таксама. А другім пантыфікам быў якраз Александр III. Александр III больш як бы вядомы, знакаміты. Таксама лічыць, што ён нібыта быў габрэем, дакладна невядома. Тым не менш, ён, дарэчы, вот Нотр-Дам-де-Парі, той самы славуты сабор парыжскі, ён закладаў. І ён вельмі якраз у балтыйскія краі, вот тое самае, што прыйшло да нас каталіцызм, гэта якраз пачаўся з таго часу, з 12 стагоддзя, у 12 стагоддзі жыў. І балтыйскія краіны спачатку тады, ну, тое ж самае Польша па дарозе была. І, ну, і таксама ён, вот, напісана, што ён менавіта вельмі добра ставіўся менавіта да габрэяў. І вот і тут тое ж самае напісана, прыблізна тое ж самае, што вот, што нельга, што ягоныя забароны былі чым? Тое, што нельга каталікам якраз звяртаць юдэяў у хрысціянства, таксама забіваць, альбо наносіць ім раны без суду і следства, псаваць маёмасць, перашкаджаць правядзенню святаў, рэлігійных абрадаў. Ну вот тое ж самае, да. І тым не менш, як бы, як пішуць, да, разумныя людзі, што хутчэй за ўсё гэта было звязана з тым, што нібыта ў яго быў саноўнік, адзін з ягоных чыноўнікаў Натан, габрэй сапраўдны, які вот займаўся фінансамі Ватыкана. І дзякуючы Богу і гэтаму Натану, Ватыкан да гэтага часу вельмі вялікая, вельмі малая, і гэта міні-краіна, карлікавая краіна, але вельмі багатая, вельмі ўплывовая. Так, да. І яшчэ раз Майнц, яшчэ раз сярэднявечны горад, ну, вот такая гравюра ягоная, Мірян такі, ну не сярэднявечны, это ўжо 16-17 стагоддзя, выгляд сярэднявечны ягоны, таму што ён будаваўся ўвесь на рубяжы якраз першага і другога тысячагоддзя асноўнае. Гэта самы вялікі домскі сабор, храм, а вот трошку ніжэй, бачыце, такая вежа, і да яе такія вот дахі востренькія, калі яе. Хутчэй за ўсё гэта вот той самы касцёл Стэфана, вот ён зараз так выглядае. Гэта той самы касцёл, які вот да якога спрычыніўся якраз наш з вами зямляк віцебскі, гэта Марк Шагал. Вот тыя вітражы, іх вельмі шмат там зроблена, і, ну, нехта з вас, можа быць, нават быў, там я не разгледзеў, як імя жанчыны, якая казала, што яна была ў Майнцы і брала ўдзел у экскурсіі, шмат чаго бачыла, шмат чаго. Напэўна, гэта таксама паказвалі, таму што гэта зроблена яшчэ, ж кажу, 70-е гады мінулага стагоддзя.
І ну вот той вобраз якраз мастака, дарэчы, Пікассо казаў, ён выдатны самы славуты чалавек 20 стагоддзя, ён казаў, што два чалавекі ў свеце разумелі ў колеры мастакі, гэта якраз Андрэ Маціс і Марк Шагал. Вот тут гэта відавочна вельмі, вот гэты незвычайны сіні блакітны колер, які запаўняе всю прастору, нават на фотаздымках гэта відно. І канешне гэта сапраўды вот это шматколернасць гэтага мастака, і менавіта першую чаргу ён мастак колеру. І гэта вот у вітражах это вельмі відавочна, таму што вітраж это менавіта якраз вот гэта пераўтварэнне звычайнага святла, пабытовага святла, пераўтварэнне у сакральнае, у нейкае нябёснае святло. І гэта дадзеным выпадку гэта абсалютна відавочна. Больш таго, гэта ўсё, наколькі я разумею, наколькі бачу, можна ўбачыць па фрагментах, гэта ўсё біблейская гісторыя, гэта ўсё Маісей, Аарон, гэта Якаў, Ісаак, і все гэтыя, вся гісторыя стварэння, з'яўлення Торы, з'яўлення тых самых скрыжалей, усе гэтыя якраз выхад з Егіпту, все гэта апісана праз колер, праз святло менавіта ў гэтых вітражах Марка Захаровича. І я вельмі ганаруся, што мы з ім землякі, да. Ну вот розныя карцінкі, паглядзіце, калі ласка. І час хутка, на жаль, бяжыць. Вот і гісторыя, вот, дарэчы, з правага боку, гэта цар Давід з арфай стаіць, з левага, я не ведаю, можа, Якаў і Рэбека, ці хто, Рывка, да, хто яшчэ, да, невядома, да. Гэта ўжо трэба разбірацца сюжэтнай гісторыі. Вот вельмі цікавы вітраж з правага боку, бачыце, ён проста такія птушкі лятучыя. І вот, дарэчы, да на Маціса падобна. Памятаеце, што Маціс вельмі шмат выразаў такіх калажаў з паперы і складаў такія як бы тканныя. Вот вам, дарэчы, Маісей, тое ж самае, памятаеце, калі дарэчы, у Мікеланджела, вот гэта ён з рагамі такімі, нібыта, па-рознаму яны тлумачацца, то і ў Шагала гэтыя рогі выраслі, у Маісея, нібыта гэта якраз тыя лучы ззяння, промні, якія ззялі з яго. А слева, напэўна, гэта сон Якава, можа быць, можна здагадвацца. Вот, да, нават птушка, тая самая курочка, капоры у версіі, і анёл, да, пераносіць кагосьці у рай, напэўна. Вырай, па-беларуску вырай, як птушкі ляцяць у вырай. І вот гэта ўжо, як бы, wszystko на sprzedaż, як кажуць палякі, да. Все на продажу, гэта якраз ужо крама, і парэзаны на кавалкі все вітражы нашага Шагала. І бачыце, наколькі я зразумеў, гэта адна з асноўных частак продажу і гандлю, і менавіта камерцыі. Тое, што якраз прыпісваюць менавіта габрэям, што яны самыя асноўныя гандляры. А на самой Абле, бачыце, немцы якраз не грэбуюць гэтым. Справа ўнізе той самы Маісей з скрыжалямі ў руцэ. Фрагменты. І скончылі мы Майнцы, уже больше мы да яго не вяртаемся. Давайте мы з вами заедзем все ж таки ў Труа, той горад, які я бачыў. Я сваімі рукамі памацаў гэтыя сцены, памацаў гэтыя камяні. Зноў жа, яшчэ раз памятайце, што гэта, канешне, Шампань. Вот напісана тое, што ён быў, больш таго, ён быў сталіцай, вот Шампань лічыўся, таму што все самыя магутныя графы якраз сяліліся тут. Дзякуючы ім пабудавана просто десятки гігантскіх сабораў. Тое, што вы бачыце, хто быў з вас. Вот Майнц я вам паказаў, там один сабор такі вялікі. Напрыклад, в Парыжы іх некалькі, самы вядомы, там, то, што мы сёння з вами называлі, канешне ж, это Нотр-Дам, то тут іх на сённяшні дзень іх амаль 2 десяткі, але было ў 3 разы больш. Як не дзіўна. Вот гэтыя апошнія войны якраз як бы разбурылі частку іх. Гэта все фантастычная архітэктура, тысячагадовая, там трошку менш, там 11, 12, 13, 14 стагоддзя.
менавіта саборы, это все готыка, сапраўдная тая пламенеючая готыка, якая просто вот з тымі бясконцымі там нейкімі аркбутанамі гэтымі ну все што архітэктурныя тэрміны, якія існуюць звязаныя з гатыцкай архітэктурай, гэта все якраз контрфорсамі, гэта все менавіта тут. Гэта просто настолькі ўражвае, настолькі незвычайна, просто на кожным куды не павернешся, куды не пойдзеш. Але што, вот самі шампанцы, не самі шампанскі, самі струанцы, ці як іх называць, не ведаю, яны што прыдумалі? Вот гэта гістарычная частка гэтага горада, зараз ён значна большы, канешне, хаця жыве там не шмат. Блізу нешта там, ну, 60 тысяч ці што людзей, як бы ў самім горадзе жыве. Хаця там, канешне, агламерацыя большая, ён шырэйшы. Тым не менш, зусім нешта вот маладэчна такое, па нашых разуменнях. Маладэчна нават больш, здаецца, 120 тысяч, калі не памыляюся. Да, дык што яны прыдумалі? Што нагадвае гэты якраз план, якраз, ну, улічваючы архітэктара нашага Герца, ён таксама бачыў у гэтых планах нейкі вобраз. Яны прыдумалі, што гэта, канешне, звязана з шампанню, звязана з бутэлькай шампанскага. Гэта пробка ад шампанскага. Яна менавіта такую форму мае. Вот, кто, ну, все ж ведают, нават советское шампанское открывали, калі не пили французскага, то советское бачили. И пробка такая якраз и до гэтага часу яна закрываецца гэтым часам. Ну и другое, что яшчэ, мы трошку пазней про это поговорим, конечно, что захавала, акрамя вот гэтых культовых помнікаў, менавіта пламенеючай готыкі, захавалася пазнейшае, гэта ўжо пачынае 14, 15, 16 стагоддзя, 17, можа быть 17, гэта фахверкавая архітэктура, так звана, 1500 домоў, можете сабе ўявіць. Трошку падрабязней мы паговорым, трошачку пазней. Давайте паглядзім спачатку саборы. Это вот асноўны сабор, гэта як бы домскі сабор, Петрапаўлаўскі, ён завецца як наш мінскі на Нямізе, такі ж самы, гіганцкі, конечно, фотаздымку это перадаць немагчыма, гэта просто это вузкія вуліцы, невялікія плошчы, і галава адвальваецца, калі паглядзець на гэтыя гаргулі, якія тырчаць з усіх бакоў. Про гаргульі трошки пазней таксама паговорым. І вот бачыце фрагменты, якія вот гэта все камень сапраўдны, это сапраўдна высечана 600, 700, 800 тысяч гадоў таму назад. Як это рабілася, якім чынам, як падымалася, як это камень апрацоўваўся, гэта зразумець немагчыма. Дайце мне веры, я ведаю, што гэта такое, як это рабіць. Як это праектавалася, як гэта прыдумлялася, як гэта ўсё сыходзілася, як гэта стаіць 1000 гадоў, разумееце? І іх там десяткі, 2 десяткі як мінімум такіх храмаў. Выбачайце за тое, што вот я не утрымаўся сваю сям'ю. Гэта мой сын і жонка Юлія, сын Радзім. Гэта ўсярэдзіне якраз аднаго з храмаў. І, дарэчы, вельмі цікава. Раней я нешта, можа, дзе-небудзь бачыў, не памятаю. Але хоры, менавіта тыя самыя хоры, калі хто памятае вот тую базілікі, якія вельмі распаўсюджаны нас, асабліва для каталіцкіх храмаў, яны маюць такую пабудову доўга такой калідора. Там 2, 1 неф, ці 3 нефа, ці 5 нефа, не 500, звычайна, у нефах. Неф – это такі праход вялікі. Дарэчы, неф – это карабель, значыць. Трошку далей паговорым пра карабель. То ззаду, заходняй сцяны, дзе ўваход, за спиной, гэта хоры, звычайна. Там, канешне, арган знаходзіцца ў каталіцкіх храмах, і на хорах спяваюць менавіта вот рытуальную музыку. А ўжо далей знаходзіцца, на процілеглай сцяне знаходзіцца алтар, то тут, вот у гэтай касцёле, хор знаходзіцца ў сярэдзіне, у так званым трансепце, дзе перасякаюцца дзве вот асноўныя тыя формы, якія ўтвараюць менавіта план крыжа у касцёлах. І нам бачыце, якая тут рэйсь. Ну, это абсалютна, гэта нібыта, я не ведаю, зроблена штучным інтэлектам. Можна гэта зрабіць як малюнак, але зрабіць гэта з каменю, высечы вот такія ажурныя, вот тую пламенеючую готыку так званую, это просто абсалютна неверагодная рэч і ўражвае. Вот яшчэ з левага боку яшчэ адзін такі базілікальны храм. Вот бачыце, доўгі-доўгі калідор. І нават бачыце, зверх паглядзіце, вот той суфіт, зроблены з дрэва. Заўважаеце, ён
і захаваўся да гэтага часу. Бо гэта сапраўды арыгінальная, абсалютна фантастычная рэч. І ну проста ўражанне, гэта все десяткаў метраў вышыню. І вот самая верхушка з правага боку, гэта тая самая гаргулья, такія чудзішчы, хімеры, як называюць іх по-рознаму. І выбачайце, надвор'е у нас беларускае, конечно, таму да. І што цікава, што, канешне, вакол іх выраслі всякія міфы, гісторыі, это чудзішча, это нейкія там д'явалы, чэрці, невядома хто, не хочацца прамаўляць такія словы. Там, правда, глубок на ёй сядзіць на гаргулі на гэтай. Тым не менш, гэта вельмі значна прасцей. Гэта тыя самыя вадастокі, каб пазбегнуць, каб вільгаць не трапляла ўсярэдзіну, каб яна выцякала якраз вонкі вся вада. А гэта рэгіён таксама вельмі дажджлівы. Гэта не поўдзень, не Марсель, дзе амаль што няма дажджоў. Тут дажджы льюць і льюць у тым самым да Труа. То вот гэтыя вот чэрці, і само слово гаргулья, літаральна, гарга, вот это з двух слоў яно састаіць. Гарга гэта якраз падабенства булькання вады. А вот это другая частка гэта слова, гэта глотка, якраз глотка. Гэта яны выконвалі роль глоткі, яны як бы вылівалі сябе вот. Ну а ці былі яны нейкімі берегамі, ці ахоўвалі, каб ад злодзеяў, ад злых духаў палохалі іх, нібыта зроблены з каменя. Гэта ўжо вельмі цяжка тлумачыць, таму што прайшло 1000 год. І як не дзіўна, то і вітражы ёсць і тут. Але гэта, канешне, не Марк Шагал, гэта 15-16 стагоддзе, это сапраўдныя вот рэнесансныя вітражы. І што цікава для нас, што яны якраз вот два гэтых абодва вітража, яны прысвечаны той самай тэматыцы, што мы бачылі з вами у Марка Захарыча Шагала. Гэта та самая Біблія, вот з правага боку ў версі бачыце, гэта скіння святая, з якой беглі па пустыні габрэі, яны неслі вот тыя святую святых. І все гэта жыццё Маісея, всіх Аарона, Ісаака, ну і всіх коротенька. Два гэтых вітража. Это все там. Ну і вот тое, што я вам казаў, той фахверк, той знакаміты фахверк, гэта вельмі папулярныя, дарэчы, фахверкі зараз у нас у нашай Беларусі. Зараз новыя дамы, тыя багатыя нашы разбагацеўшыя беларусы, якія будуюць новыя дамы на лецішчах, накупляюць зямлю за гарадам, то яны вельмі часта будуюць такія каркасныя канструкцыі. Дом, які робіцца спачатку з бэлек і з такіх вот нейкіх рэек планак, пасля запаўняецца уцепляльнікам нейкім, і звонку ён уже зашываецца уцепляльнікам ізноў жа, і тынкуецца і выглядае выдатным чынам. Ну, гэта нейкая вельмі распаўсюджаная, гэта канадская традыцыя і фінская традыцыя, ну, увогуле скандынаўская традыцыя, але вельмі прыжылася і ў нас. Но паходжанне яе значна ранейшае. Менавіта ў гэты час, якраз сярэднявечча, пазнейшае сярэднявечча, яно, пэўне, пачалося, і улічваючы тое, што, канешне, вельмі дорага было будаваць, храмы, канешне, будаваліся з каменю, але будаваць як бы кожнаму чалавеку свой уласны дом, то, безумоўна, гэта вельмі вялікія грошы каштавала. І вот быў вынайшаны такі якраз спосаб менавіта каркаснай як бы канструкцыі. Хутчэй, часцей за ўсё гэта рабілася з самых лепшых пародаў дрэва, гэта дуб, з дуба рабілася. І пасля вось гэтыя прагаліны, месцы паміж каркасам, яны запаўняліся, тады не было, канешне, всіх гэтых хімічных уцяпляльнікаў, пенапластаў і паралонаў, то, канешне, гэта рабілася розныя, з гліны рабілі, саломай змешвалі ўсё разам, ну, тынк рознага кшталту, так вапняны, хутчэй, часцей за ўсё, канешне. І больш таго, вельмі хутка людзі зразумелі, што гэта вельмі прыгожа, што гэта вот і ўтвараліся такія дзіўныя вобразы мастацкія. Дрэвы гэты перакручваліся, пераверчваліся, цэлыя ўзоры, і вот гэты горад цалкам захаваў сваю гэту гісторыю. Вот тая пробка якраз ад Шампанска, яна ўтрымлівае 1500 такіх будынкаў, я ўжо вам казаў. Па-французску это завецца Maison Colombage, а по-немецку фахверк. Фахверк — это скрыня, якая запоўнена вот некім
уцяпляльнікам штучным. Ну, просто паглядзіць, яны амаль што ўсе гэтыя дамы маюць нейкія народныя назовы, там 3 браты, там нявесты, жаніны, ну і гэтак далей, разумееце, все гэта міфалагізавана. Але што вельмі цікава, канешне, гэта вялікая і нямецкая традыцыя, фахверк нямецкае слова, але вот гэты рэгіён, гэта Ламбардзія, дарэчы. І, ой, прабачце, не Ламбардзія, Латарынгі, зноў жа я памыляюся, да, спяшаюся вельмі, хочацца ўпісацца ў гэты час, які ў нас ёсць. Цікава, што вот якраз у Германіі я не бачыў такога, што вот на тарцах гэтых бэлек, якія як перакрыцце ў дамах паміж паверхамі, яны выведзены наружу, бачыце, яны такія, зноў жа, як кантрафорсы зробленыя. І на іх тарцах выразы, гэта не накладныя, гэта менавіта выразна, наколькі я зразумеў. Вот гэтыя маскароны такія. Яны не такія чудзішчы, як гаргулі, тыя, што на касцёлах, але абсалютна розныя. Там часам вельмі сюжэты. Ну, часцей за ўсё, это, канешне, звязана не з габрэйскай культурай, а менавіта з хрысціянскай. І што для нас, вельмі істотна і важнае, тое, што вот ідзеш, тут раптам дом. На доме стаіць шыльд, да, гудаля сінагог, вуліца сінагогі. Аглядаешся туды ўправа, ўлева сінагогі, няма ніякай. Бачыш толькі касцёлы, а вуліца завецца сінагогская, так? Больш таго, стаіць касцёл, здаравенны касцёл, вот это рог ягоны з правага боку, і на ім, на камені, на тым самым сярэднявечным камені прылеплена таксама шыльда прыбітая, яна адліта ў бронзе, і на ёй таксама напісана «Гудаля сінагог». І пачынаецца непаразуменне. Думаеш, ці можа быць, гэты сабор, гэта быў сінагогай некалі. Но тым не менш, вот такое прысутнічае. Разбірацца не было калі. Просто яшчэ некалькі фрагментаў я вам пакажу. Вот адзін з дамоў, на якім дата нават выразана. Бачыце, 1625 ці 23 год. А справа вельмі цікава, гэта ўжо адна з рэлігійных навучальных устаноў, нейкі семінарыя, ці не ведаю, акадэмія ці назавецца. На ёй стаіць таксама Майсей на рагу, просто на рагу зроблена такая скульптура. І што ён трымае ў руцэ? Атрымае ён той самую скрыжалю, і напісана гэта квадратным пісьмом. Ведаеце, тыя 10 запаветаў азначаны. І яшчэ адна навучальная установа, яна недзе недалёка побач, таксама рэлігійная установа, каталіцкая рэлігійная установа. І на ёй сярод анёлаў вось той самы знакаміты трохкутнік, хутчэй за ўсё гэта звязана з нейкай масонскай яшчэ традыцыяй, акрамя вот якраз габрэйскай таксама. Тое, што напісана таксама Ігуда, напісана якраз квадратным пісьмом, габрэйскімі літарамі сярод анёлаў. Ну, гэта я вам казаў уже таксама, што, конечно, да гэтага часу, дзякуй Богу, прынята гэта, можа, уже факультатывам, на жаль, якраз вывучэннем іўрыту на сённяшні дзень менавіта ў семінарыях, ну, хутчэй за ўсё, акадэміі рэлігійных. І яшчэ, згадаўшы ўжо масонаў, канешне, вот шмат такіх зноў жа выразана, бачыце, у дубе на якраз вот калонна, якая падтрымлівае вот перакрыцце, на вуліцы яна стаіць, именно выразаны вот тыя сімвалы якраз масонскія, і трохкутнік, і цыркуль. І гэта таксама вельмі цесна звязана з культурай габрэяў. Ну і вот таких вуліц абсалютна зусім звужаных, дзе ўжо дамы нават сыходзяцца, бачыце, можна па гэтых бэльках пераходзіць з аднаго дома ў дом. І гэта, канешне, вельмі ўражае пабыць такім сапраўдным сярэднявечным горадзе, адчуць вось гэту атмасферу, зразумець, што 1000 год гэта нішто для чалавека, што гэта якраз успрымаецца, як быццам бы гэта было на мінулым тыдні ўсё. Ну і вот удалі стаіць якраз мая сям'я, з правага боку той самы дваюродны брат, велосипедист, які, хто памятае з мінулого наша размову, гаварыст Алексей. Вось, і мой сын і жонка. І гэта яшчэ не ўсё, мои дарагія. Пэўне ўжо час выйшаў ці не. А не, яшчэ ёсць 1 минута, да? Прабачце, я вельмі хутка. Я вам казаў, што зараз асноўны музей сучаснага 20 века мастацтва, цэнтр Жоржа Пампіду у Францыі, у Парыжы, які знаходзіцца
пабудавана дзіўная такая архітэктура, вывінутая вонкі, усе трубы выведзеныя наружу і разфарбаваны колерамі. Ён зараз на капітальным ремонце на доўгі час. Але ягоныя калекцыі вандруюць па ўсёй Францыі. І гэта вот якраз адзін з прыкладаў таго, што нашага з вами земляка, другога, не Марка Шагала, а менавіта смілавіцкага Хаіма Суціна, привезли вот 6 карцін. Асобная заля яму зроблена была. В адным з музеяў, там вельмі шмат такіх невялікіх музеяў у Труа. Это у Труа все, мы у Труа з вами знаходзімся. І вот яны просто все выставлены. І вот я вам покажу, поглядзіце. Это асноўным все французскі перыяд ён маляваў якраз, калі ён мусіў з'язджаць з Парыжа і недзе па розных мястэчках жыць на поўдні, таксама недалёка ад Марселя ён жыў. І вот ён маляваў тыя самыя гарады, да. І нацюрморт, адзін з нацюрмортаў, ён таксама ведаеце, што, ну, конечно, хацелася б асобную з вами размову правесці менавіта пра яго, просто яшчэ раз нагадаць, што вот тая самая курка тут ляжыць, і якраз то, што звязана з Йом-Кіпурам, для яго гэта была вельмі істотна, традыцыя, якая ідзе таксама з далёкіх часоў яшчэ ад Рэмбранта, і менавіта звязана вот тым словам шойхет, які я вам казаў, Рэзнік. Хто памятае, мы сёння пачыналі з яго, з таго верша, то ягоныя родзічы былі шойхетамі, ён бачыў усе гэтыя бойні, рэзні, і гэта вельмі вялікае ўражанне на дзіцёнка, і на ягоных нацюрмортах вельмі шмат прысутнічаюць гэтай тужы розных жывёлаў. Вот яшчэ адзін нацюрморт, толькі лапкі відны ад куркі ўверсе ягоныя. Вот знакаміты твор таксама ягоны з трубкай, да. І вельмі прыемна вот тое, што на шыльдзе, да, напісана ўсё па-французску Хаім Суцін, хоць ён Хаім Суцін, тым не менш, да, нацюрморт з трубкай, да. І напісана тое, што Смілавічы Беларусі, ну і год, і Парыж 43-м годзе ён, на жаль, памёр заўчасна. Яшчэ адна ягоная карціна. І вот напісана шыльдам, да, Арбітблатас Хаім Суцін. Гэта ўжо не тое, не ягоныя творы мастацкія. Гэта на вуліцы стаіць скульптура, зараз вы яе ўбачыце. Просто я хацеў сказаць, Арбітблатас гэта псеўданім зроблены з прозвішча. Арбітблатас гэта цалкам адно ягонае прозвішча. Гэта габрэй літоўскі, які родам з Каўны, з Каўнаса, в 1908 годзе. І в Нью-Йорку ён вот, памёр, вялікае жыццё пражыў, 91 год. І вот ягоны, ён прысутнічаў якраз вот той сам, калі хто памятае, наш Улей, да, парыжскі, ён прысутнічаў у гэтыя часы там, быў усіх, ведаў усіх мастакоў, ён вылепіў усіх, у тым ліку Хаіма Суціна. Ну і вот прабачце мне такую пародію, але скульптура сама выклікае Хаіма Суціна на тое ж, каб стаць побач з ім, прытуліцца да гэтага чалавека, хаця б прытуліцца. Ну і, канешне, прыемна, што ён наш зямляк і мой зямляк, і, канешне, я вот, да, не ўтрымаўся, далучыўся да яго. Больш таго, хочацца ўсім нам, ўсёй маёй сям'і прытуліцца, прыціснуцца да дома Рашы, да той самай знакамітай сінагогі і стаць побач з ім. І, ну вот, не ўтрымаліся. Прабачце, яшчэ раз я вам рэкламую сваю сям'ю. Тым не менш, яшчэ адну гісторыю я вам расказаць абяцаў, але уже не паспею, на жаль, час нас выйшаў, таму просто, можа быць, наступным разам калі-небудзь, да. Адно яшчэ хачу сказаць, тое, што ў мове Рашы, вот у тых самых ягоных тлумачэннях, у каментарах да Торы і да Талмуда вельмі шмат прысутнічае розных слоў з розных моў, тым ліку старафранцузскіх. І от французы менавіта вывучэнне сваёй мовы, этымалогіі мовы, развіцця мовы сваёй, таму што это тысячагадовая мова французская. 2000 слоў прысутнічае ў яго розных, менавіта, якія не габрэйскія словы ў ягоных тэкстах. І от яны, як бы, это зноў жа тая самая Вельтербе, спадчына, моўная спадчына і для французаў у тым ліку. І вот яшчэ акно ў свет, акно ў сусвет, скажам так. Гэта двор ягоны, сінагогі ягонага дома, і той самы фахверк, бачыце, акаляе, і вот той квадрат, тое блакітнае неба Францыі. Ну і песню мы не паспелі
На жаль, давайте ми так, зараз ми скончимо, певні, а Наста нам поставить песню, вот тую самую, якую ви слухаєте, Не, ну ви як гэта бачите не перед паспелі, вами. давайте крыху і гэта прапойце. А, Можа, пропустим, яшчэ ёсць, Даш? Просто да. я хацеў перакласці. Гэта, ну, Даш, я ж мастак, і мне хочацца мець кампазіцыю кожнай нашай бяседы з вами. Памятаеце, мы пачалі з чаго? З таго, што я сказаў, што гэта скончыўся толькі што тыдзень, бацькоўскі тыдзень, бацькоўскай любові. А гэта якраз песня пра сям'ю, пра вельмі вялікія сем'і, калі вельмі шмат было дзецей, шмат было праблем, і была, конечно, такая ж самая вялікая беднасць. Вось пра гэта якраз эта песня. Махта капсуном гавдолы, Марс занвай была гевалта, герудера беголы. Ну, давайте я уже на идише читать не буду, потому что вы ее почуете. Там выдатно спевается эта песня человеком, да, 100-годовой давности. Просто перакладу, што Габрэй зрабіў гаўдолах, гэта скончыўся шабас. Але жонка ягоная крычыць гевалт. Яна шуміць, беголы, вельмі прыгожае слово. Бегола гэта якраз той герудер, той самы шум і тая самая гармідар той самы. Да, давай грошы хутчэй, давай грошы, яна яму крычыць. І што атрымліваецца? Трэба плаціць і за вугаль, і за лазню плаціць, і за бульбу, і за гадзіннік, і за сапожніка, і дарэчы, па-беларуску гэта будзе кравец і шавец, за краўца і за шаўца. Злодзей, давай хутчэй грошы, зараз жа давай, да. А ён ёй кажа, ах ты моя душенька, Эшис Хайл, гэта такая, ну, жанчына, якая, ну, такая громбаба, скажем, грубавата, да, якая вельмі энергічная, актыўная, дзейная, ну, вялікія сем'і, да. Ён ёй кажа, паслухай, і вытнылы хокем, гелты, ой-ой-ой, што рабіць, нема грошай зусім нема, і твой крык гэта не дапаможа ніякім чынам. Ведай, моя жоначка, колькі ты не крычы, гэта все як быццам быў аб сцяну. Ну, тут яшчэ цяжэй напісана, як пакойніку гэтыя словы, да. Ён нічога, все адно ніхто нічога, крычы, не крычы, ніхто нічога не пачуе. А мой сусед, другие слупки, майн шохані з гебенец, мой сусед, ён благословены дзецьмі, і ніхто не ведае, колькі ў яго на самой справе. На сённяшні дзень, здаецца, 12 яго дзяцей. І ці папробуй запомні ўсіх гэтых дзяцей. І ягоная жонка крычыць, хані патрэбна сукенка, Іцыку абутак патрэбны, Мойшу патрэбны гэты дрейдел, гэта вот памятаеце, такая круцёлка, ваўчок, што завецца, да. Шмулю кепка патвен, Залману шкарпэткі, там, шая хварэе на мозал, тахершын на покан. Гэта такія жудасныя хваробы, якія пераадолелі. Уже гэта тая самая, як яны зваліся, страшэнныя дасловы, такія цяжка вымаўляць. Гэта адзёр па-беларуску, гэта воспада, здаецца, да. І такія кор яшчэ, да. Вельмі распаўсюджаныя ў тыя часы былі такія скураныя хваробы для дзяцей, да. І зноў жа злодзей, давай грошы зараз жа. А ён ей зноў кажа, моя ты, вот, душенька, да, сваслухай, да, грошай нема, і гэтак далей, той самы прыпеў. Все, дякую Богу, скончили, шчыры дзякуй усім, да, за гезунд.